Выпрацаваць энергію з бульбы, раскрыць сакрэты смаку традыцыйных беларускіх пачастункаў. Сумясціць навуку і кулінарыю змаглі ўдзельнікі майстар-класа, які прайшоў у сталіцы. З дапамогай замежных экспертаў госці мерапрыемства даведаліся пра гісторыю з'яўлення бульбы, яе біяхімічныя ўласцівасці, а таксама аб тым, як зрабіць смачны прадукт карысным не толькі для здароўя. Здесь сразу несколько самых разных информаций из области, там, не знаю, из физики, биологии, кулинарии. И они собираются, и в принципе, ну, мы так думаем, что это в головах у людей откладывается, ну, вот в виде какого-то такого каркаса о том, что многие очень простые продукты, вещи, которые нас окружают, они могут как бы вписаться еще и в научную картину мира, и тогда становится понятнее вообще, как все на свете происходит. Падчас майстар-класу таксама прайшла дэгустацыя беларускіх страў. Мерапрыемства праходзіла ў межах фестывалю навукі «Карпарацыя ведаў».